753 кватэры пабудавалі ў рэгіёне за першыя два месяцы гэтага года. У цэлым жыллёвы фонд у Беларусі папоўніўся на 4200 новых кватэр. Па дадзеных, размешчаных на сайце галоўнага статыстычнага ўпраўлення Гомельскай вобласці, сёлета ў рэгіёне ўвялі ў эксплуатацыю больш як 78 тысяч квадратных метраў агульнай плошчы жылля. Каля 40% прызначана для грамадзян, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Пятая частка ад усяго аб'ёму жылля ўведзена ў эксплуатацыю ў сельскіх населеных пунктах. Усяго сёлета ў Гомельскай вобласці плануюць пабудаваць 475 тысяч квадратных метраў. Для індывідуальнага будаўніцтва сфарміравана больш як 17 тысяч зямельных участкаў.